Ви слухаєте «Цирк задротом» на Радіо Свобода. Вітаю, дорогі кузик, на праці після вакацій. Ти був і що бачив, спішайся признатися. Я на майорці був, поглядав на гішпанок, Хьюго Босса купив, перешив на світанок. О, видатно. А мне ушивые козлы визу не дали, то я потягивав коктейльчики на виспі Балі. Ведаєш, аж нос стомився відпочивати, а тому треба нових законів зараз написати. Наступив вересень і почалася праця, а так само повстали питання у адукації. На тестах абітура писала нецензурні слова. Я міністру внутрішніх справ поставив умову по черзі схопити по 15 суток окрестина, заодно от наїзда от Морозкова открестимся, нібито за брудную лаянку ми садим превентивно, а тут докладно було шмат слов негативних. Яще начальник сказав 5 год за шмат універу. Я так само в гэтую систему вельми веру. 2 годи в учоби, а потім практика. Кожного замацуємо за колгасами, за фабрикой. І увогуле, поводле моєї нової версії, розмірковувати усіх треба до самої пенсії. Добре, Кузик, стомився нечто, тут джакузі поставили новые, а ты, дороженьки, подумай над пропановами. Сшитки, пеналы и фломастеры. У законах видать руку майстера. Зашпілена форма, гузик, керують процесом тузик і кузик. Сшитки, пеналы и фломастеры. У законах видать руку майстера. Зашпілена форма, гузик, керують процесом тузик і кузик. Па-першае, акрамя патрабаванняў ветэранаў па тэрміновым пераназваннем вуліцаў і крамаў, атрымаў ад студэнтаў незадаволеных шмат лістоў, кучу званкоў, смс-ак, УКонтакце пастоў. Злуюцца, што адукацыя танная, народны пазоў, жадаюць плаціць больш у некалькі разоў, але я не магу ў разы падвышаць, маўляў, таму толькі на 30% падняў. Яшчэ з гербам пагоня, праблемка нязручная, пра яго трэба напісаць у школьных падручніках. Дык вось, прыдумаў, пакуль парыўся ўчора ў лазні. Скажам, што гэта сімвал вельмі буржуазны. Што гэты конь каштуе $2 мільёны, што меч і шчыт зробленыя з каштоўных металаў, што гэты конь удзельнік модных міланскіх паказаў, а кальчуга конніка зроблена са свароўскіх стразаў. Па праграме супраць татальнай беларусізацыі у адмарозкаў новыя пляны для рэалізацыі. Хочуць беларускамоўную групу ў садку ствараць, значыць тэрарыстаў будуць рыхтаваць. Мы наслалі на іх пажарнікаў, сказалі будынак небяспечны для жыццядзейнасці, а для вучобы дык зусім недарэчны. Кузик, вось не тарма мы з табой кіруем працэсам. Такія геніі, як мы, гэта рухавікі прагрэсу. Вучыся, студэнт і шкаляр таксама. Слухай, што кажуць тата і мама. Тузик і кузик кажуць. Вучыся, сынок, цябе чакае аграгарадок. Вучыся, студэнт і шкаляр таксама. Слухай, што кажуць тата і мама. Тузик і кузик кажуць. Вучыся, сынок, цябе чакае аграгарадок. Тузик і кузик are like monkeys on the tree. You're listening for Radio Liberty. This is a Цирк задротом. What? Майстера, зашпілена форма, гузик, керують процесом тузик і кузик. Па-першае, акрамя патрабаванняў ветэранаў па тэрміновым пераназваннем вуліцаў і крамаў, атрымаў ад студэнтаў незадаволеных шмат лістоў, кучу званкоў, смс-ак, УКонтакце пастоў. Злуюцца, што адукацыя танная, народны пазоў, жадаюць плаціць больш у некалькі разоў, але я не магу ў разы падвышаць, маўляў, таму толькі на 30% падняў. Яшчэ з гербам пагоня. Не пачалася праца, а таксама паўсталі пытанні ў адукацыі. На тэстах абітура пісала нецэнзурныя словы. Я міністру внутрішніх справ поставив умову по черзі схопити по 15 суток окрестина, заодно от наїздів от Морозкова открестимся, нібито за брудную лаянку ми садим превентивно, а тут докладно було шмат слов негативних. Яще начальник сказав 5 год за шмат універу. Я так само в гэтую систему вельми веру. 2 годи в учоби, а потім практика. Кожна... Ви слухаєте «Цирк задротом» на Радіо Свобода. Вітаю, дорогі кузик, на праці після вакацій. Ти був і що бачив, спішайся признатися. Я на майорці був, поглядав на гішпанок, Хьюго Босса купив, перешив на світанок. О, видатно. А мне ушивые козлы визу не дали, то я потягивав коктейльчики на виспі Балі. Ведаєш, аж нос стомився відпочивати, а тому треба нових законів зараз написати. Наступив верх, замацуємо за колгасами, за фабрикой. І увогуле, поводле моєї нової версії, розмірковувати усіх треба до самої пенсії. Добре, Кузик, стомився нечто, тут джакузі поставили новые, а ты, дороженьки, подумай над пропановами. Сшитки, пеналы и фломастеры. У законах видать руку майстера. Зашпілена форма, гузик,
Кірують процесом тузики-кузик. Сшитки, пенали і флямастери. У законах відать руку Не проблемка нязручная, про яго трэба напісаць у школьных падручніках. Дык вось, прыдумаў, пакуль парыўся учора ў лазні. Скажам, што гэта сімвал вельмі буржуазны. Што гэты конь каштуе 2 мільёны даляраў, што меч і шчыт зробленыя з каштоўных металаў, што гэты конь удзельнік модных міланскіх паказаў, а кальчуга конніка зроблена са свароўскіх стразаў. А праграме супраць татальнай беларусізацыі у адмарозкаў новыя пляны для рэалізацыі. Хочуць беларускамоўную групу ў садку ствараць, значыць